Мой Бог, Тебе шукаю зранку, скажи мне, Господи, Ты де? Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. Душа воды Твоей так прагне, душа знемогла без Тебе. Мой Бог, Тебе шукаю зранку, скажи мне, Господи, Ты де? Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом Твоим. Просвятли моje вочы, каб не заснуў я сном смяротным, каб не мог сказаць мой вораг, я перамог яго. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу, падчас якой малюся за памерлага Вайткун Вайцеха у 16-ту гадавіну ад яго смерці, за памерлага Станіслава і Яніну, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным. Каб годна ўдзельнічаць на свяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, опекуйся заўсёды Твоим касцёлам, а паколькі без Цябе смяротны чалавек устаяць не можа, няхай дапамога Твоя захавае нас ад зла і накіруе на шлях збаўлення праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Исаии. Слухайте слово Пана, праводари содомские. Почуйте закон Бога нашего, народ Гоморы. Обмыйтеся, будьте чистыми, одолите от очей моих дрянные учинки ваши. Перестаньте чинить зло, научитесь робить добро. Шукайте правосудие, допомагайте прагнеченому, обороняйте сироту, заступайтесь за удову. Пригодьте і рассудзім, кажа Пан, калі грахі вашыя будуць як чырвань, збялеюць як снег, калі будуць барвовыя, як пурпур, стануць як воўна. Калі захочаце і паслухаецеся, будзеце спажываць даброты зямлі. Калі ж адмовіцеся і станеце бунтаваць, знішчыць вас меч, бо так сказалі вусны Пана. Гэта Слово Божие. Дякуємо,
Пану Богу. Беззаганному поводинах покажу збавление. Беззаганному поводинах покажу збавление. Не буду докарать тебе за твои ахвяры, твоє усе спалення завжди передо мною. Не приму вола з твоего дому, ни козлов з твоих загонов. Беззаганному поводинах покажу збавление. На что переличиваешь мои наказы, и в устнах носишь мой заповед, а сам ненавидишь наставление, и словы мои кидаешь за собою. Беззаганному поводинах покажу збавление. Ты это робил, а я молчал. Ты думал, что я подобный до тебе. Хто приносить ахвяру подяки, той мене шанує. І тому, хто беззаганний у поводинах, я покажу Божие збавление. Беззаганному поводинах покажу збавление. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Откиньте от себя все грехи ваши, каже Пан, и створите у себе новое сердце и новый дух. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. З Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powódle Macwieja. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus pромовив до народа и в учняў своих такими словами. Посад Моисея заняли книжники и фарисеи, тому усё, что скажуть вам, робіце и заховуйте, але не робіце паводле учынкаў іхніх, бо яны гавораць і не робяць, тому што яны звязваюць цяжкія і непасільныя ношы і ускладаюць на плечы людзей, а самі не хочуць і пальцам крануць іх. Усе ж учынкі свае робяць яны дзеля таго, каб паказацца людзям. Яны пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры. Любяць першыя месцы на гасцінах і першыя лавы ў сінагогах і прывітанні на рынках, і каб людзі называлі іх раббі. Вы ж не дазваляйце называць сябе настаўнік, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец Нябесны. І не дазваляйце называць сябе кіраўнікамі, бо адзін у вас кіраўнік, Христус. Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Браты і сёстры, в першым чытанні сёння чуем гневны голас пророка Ісаі, скіраваны да уладароў садомскіх і народу гаморскага. У Євангелії чуем пякучае слова Езуса, адрасаваныя вучням і натоўпу пра кніжнікаў і фарысеяў. Але калі прыслухацца, гэта
адзін і той жа заклік Бога, які даходзіць да нас праз тысячагоддзі. Бог кажа сёння кожнаму з нас: не задавальняйся знешнасцю, звярні ўвагу на сваё сэрца. Кніга прарока Ісаі пачынаецца з вельмі цяжкага абвінавачвання. Бог больш не хоча чуць малітваў народу, бо іх рукі поўныя крыві. Ён загадвае: перастаньце чыніць ліха, навучыцеся рабіць дабро. Гэта не азначае, што Бог адмяняе ахвяры ці малітву. Не, ён паказвае, што яны бессэнсоўныя без справядлівасці, без клопату пра сіротаў і ўдоваў, без абароны пакрыўджаных. Паважаны, ці не бывае так, што мы старанна посцімся, ходзім на набажэнствы, але пры гэтым нашы сэрцы застаюцца чэрствымі. Мы гатовы доўга маліцца, але не гатовыя прабачыць і дараваць крыўду. Мы строгія да сябе ў ежы, але неўважлівыя да голаду бліжняга. І Бог чакае ад нас не проста знешнія перамены у нашым меню, а чакае ад нас унутранай перамены сэрца. І Евангелие сёння паглыбляе гэтую тэму. Езус папярэджвае вучняў аб фальшы фарысеяў. Кажа, што яны маюць уладу вучыць, і іх трэба слухаць, але рабіць так, як яны, нельга. Чаму? Бо яны звязваюць цяжкія гэтыя нязносныя цяжары, складаюць на плечы людзей, а самі пальцам не хочуць іх крануць. І самая вялікая небяспека ў духоўным жыцці – гэта сапраўды фарысейства. Гэта калі нашы добрыя ўчынкі робяцца на паказ, каб людзі бачылі. Гэта калі мы патрабуем ад іншых таго, чаго самі не выконваем. І Езус забараняе таксама ў сённяшнім Евангелі цешыцца тытуламі: айцец, настаўнік, раббі. У тым сэнсе, каб гэтыя словы не сталі кумірам. Бо адзін настаўнік Хрыстус, а ўсе мы браты. Браты і сёстры, колькі разоў мы любім павучаць іншых, як жыць, але самі не здольныя зрабіць нават маленькага, можа, кроку, каб дапамагчы бліжняму. Фарысей папраўляе, а хрысціянін падстаўляе плячо. Ад тэорыі да практыкі, як перажыць пост, як знайсці гэты сапраўдны шлях посту. Час Вялікага посту – гэта час, калі мы можам перайсці ад розуму да сэрца, ад слоў да ўчынкаў. І прарок Ісая падказвае нам канкрэтныя крокі. Шукайце справядлівасці, ратуйце пакрыўджанага, абараняйце сірату, заступайцеся за ўдаву. Езус вучыць нас галоўнаму прынцыпу поспеху. Найбольшы з вас хай будзе слугою вам. Бо хто сябе вывышае, будзе паніжаны, а хто сябе паніжае, будзе узвышаны. Сапраўдны пост – гэта не толькі ўстрыманне ад катлеты, гэта перш за ўсё ўстрыманне ад пыхі, ад гордасці, ад жадання быць першым, ад асуджэння бліжняга. Гэта час навучыцца чыніць дабро. Магчыма, Бог чакае менавіта ад нас таго, каб мы занялі апошняе месца, каб паслужылі таму, каго, можа, лічым меншым за сябе, і заступіліся за таго, хто не можа абараніць сам сябе. Сёння Бог кліча нас да шчырасці. Ён кажа: даволі ўчынкаў мёртвых, даволі паказухі, вярніцеся да мяне сэрцам. Ён гатовы зрабіць нашы грахі белымі, як снег. Але для гэтага трэба спыніць гульню у пабожнага чалавека і стаць сапраўдным вучнем, які гатовы служыць, а не панаваць. Благаслаўлёнага вам Вялікага посту, поўнага не стравы, а міласэрнасці. Амен. Пане Боже, заплач. Той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны, таму пакорна просім Айца Нябеснага. Молімся за святы касцёл, каб ён заклікаў усіх людзей
да пакаяння і святасці жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб Бог даў ёй добрае духоўнае і матэрыяльнае развіццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб супакоі ў свеце, каб усе народы жылі у згодзе і ўзаемнай пашане. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб шчаслівай аперацыі для Анны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб хуткім выздараўленні і Божым благаслаўленні для Зіневіч Валерія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Уладзіслава Якубеля, які сёння адзначае свой дзень нараджэння, аб благаслаўленні Божым і апецы Маці Божай для яго, таксама для яго блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлых, аб радасць жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для Вайткун Войцеха ў 16-ю гадавіну ад яго смерці, для памерлага Станіслава і Яніны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы адкрылі свае сэрцы на прыняцце Божага Слова. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, будь міласэрны да нас і ласкава выслухай нашыя пакорныя просьбы. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Божа, асвяці нас гэтаю святою ахвярай, якую Табе складаем. Няхай яна ачысціць нас ад зямных заганаў і давядзе да дароў нябесных праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом твоїм. Угору серце. Узносім їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны і вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны. Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Панай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, всемогутны, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокой у дні наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який
свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений і покликаний на вечеру ягоную. Пanie, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить справа певная. Боскость Твоя укрытой на крыжи была, тут же и человечность, кто ена Твоя. Як злочинец на крыжи, с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, збав душу мою. Як тамаш я раны не доследую, познаю, однак Тебе верую. Дай же все более верить и надеяться, и любовь моя к Тебе хай же взмоцнится. Єзу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Єзу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Молимся. Пане наш Боже, дай усім, хто прийняв небесний посілок, жить у святості, сподівчися на Твою милосердную допомогу, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольну молитву. З вірою прийміться Божє благословення.
Пана з вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Нема большой любові, нема большой любові, як життю свою отдать за сябров своїх. Нема большой любові, нема большой любові, як життю свою отдать за сябров своїх. Ангел Панський звістував Панні Марії, і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Амен.